Это монашка. Будет шить литургичные шаты, спалили селян. Все ордены уже были разгромлены. А был такой момент, она просто отщепила бяроску, трапили в руки гыбни. Ну и теперь наша еще одна героиня. Так само, она вот выбивается с шерогу этих наших первых героинь. Это монашка. Аполлония Петкун. Ну, я думаю, что у людей, наделенных духовной свободой, эту свободу адабраць немагчыма. Ну, а калі гэта яшчэ свабода спалучаецца з верай, то такі чалавек робіцца непераможным у самых такіх нечалавечых абставінах. Нарадзілася Аполлония на пачатку мінулага стагоддзя, калі яшчэ не было і 20 гадоў, а пры канцы 20-х стала сестрой каталіцкага ордэна еўхарыстак у заходняй Беларусі. Яшчэ скажу, што я на пачатку накіравалі ў школу кравецтва і хатняй гаспадаркі. Вот яе такая роля на ўсё жыццё чакала, што будзе шыць літургічныя шаты, там аздабляць касцёлы, ну але Всевышні паслаў іншы лёс змагацца за само існаванне беларускага касцёлу. У гады акупацыі яна была сведкай этой росецкай трагедыі. Это на Дрыщеншчыне, гэта цяпер Верхнедзінскі раён, там латышскія айсергі пад кіраўніцтвам гітлераўскіх нацысцкіх афіцэраў спалілі селян, вернікаў. Росіцы разам з імі прынялі смерць пакутніцкую ксензы Марыяне, Антоній Лешчевіч і Юрый Кашыра. Аполлония была сведкай гэта, але засталася жывой. Пасля вайны сталася так, што яна якраз і ачоліла беларускіх сестёр еўхарыстак, і все ордэны ўжо былі разгромленыя. Еўхарысткі яшчэ працягвалі сваю дзейнасць, але пагроза навісла і над імі. Іх папярэдзілі пра тое, што калі яны там не самараспусцяцца, не знікнуць, то таксама стануць вязанкамі. Ну і тады яны пачалі выязджаць у Польшчу. Яшчэ была такая магчымасць, калі гэты абмен насельніцтва ішоў. Ну і быў такі момант, калі Аполлония, хоць яна вырашыла застацца, яна сказала, што застанецца на радзіме, яна праводзіла групу сваіх сестёр на станцыю, і цягнік павінен быў вось крануцца, у вагоне было вольнае месца. Яны клікалі, і яна потым згадвала, што, шукаючы падтрымкі, яна апрача малітвы, каб не пабегчы ў гэты апошні момант у гэты вагон, яна проста ашчапіла бяроску прыстанцыйную, і не пабегла. Вярнулася да сестёр у Друю. Ну і в 49-м годзе па заходняй Беларусі пракацілася хваля арыштаў каталіцкіх святароў. Некаторыя здолелі схавацца ў лесах, на нейкіх далёкіх хутарах, і Аполлония узначаліла дапамогу ім. Яна і яе паплечніцы, манашкі, праходзілі дзесяткі кіламетраў, хаваючыся у жабрачым адзенні, конечно, не ў манаскім. Прыносілі ксензам нейкія навіны пераважна былі сумныя, прывозілі і прыносілі ежу. І яна была сярод тых, хто паслаў некалькі сотняў пасылак ксензам, якія трапілі ў рукі гыбні, атрымалі доўгія тэрміны ў сібірскіх лагерах. У прыватнасці яна падтрымлівала генерала ордэна Марыянаў Андрэя Цікоту, асуджана, таксама беларускага патрыёта, асуджана на 25 гадоў концлагера. Аполлония Петкун дажыла да больш літасцевага, шчаслівага часу, і калі ўжо адрадзіўся касцёл на Беларусі, калі загучала беларуская мова у святынях каталіцкіх,
яна пражыла 91 год, і каталіцкай супольнасці ну, добра вядомае імя і цяпер, і было такое урачыстае пахаванне, з'ехалася шмат святароў, і адзін з іх сказаў на пахаванні, што у кагосьці ёсць маці Тэрэза з Калькуты, у нас жа ёсць маці Апалонія.